Каля паўсотні высакародных аленяў папоўнілі ўгоддзі Шашніцкага района. Наваселаў прывезлі са спецыялізаванага гадавальніка Верхнядзвіншчыны. Дарэчы, за апошнія 3 месяцы гэта не першая партыя дзікіх жывёл, якія насялілі рэгіён. У пачатку зімы сюды даставілі 11 высакародных аленяў па экалагічнай дзяржпраграме «Беларускі лес». Тэму працягне Віктор Праліч. Каля Шашніцкага вальера для ператрымкі жывёл, у прыватнасці высакародных аленяў, незвычайна шматлюдна. Тут сабраліся не толькі вузкія спецыялісты, якія чакаюць аўтамабіль з дзікім зверам, але і тыя, хто хоча злавіць у аб'ектыў фота і відэакамер з незвычайна блізкай адлегласці ні многа ні мала паўсотні высакародных аленяў. Для угоддзяў Шашніцкага района гэты звер мае вялікае значэнне, знішчаны ў Беларусі ў цэлым амаль стагоддзя таму. Зараз яго папуляцыю актыўна аднаўляюць. Гэтыя 44 самкі дастаўлены сюды дзякуючы спонсарскай дапамозе з Чырвонага Бора. У будучым на жывёлу складаюцца эканамічныя надзеі. Рассчитана оптимальная численность, сколько здесь должно быть зверя, чтобы охотиться без нанесения ущерба популяции. И да, смогут приезжать охотники, оставлять здесь деньги, так сказать. Будем организовывать в основном трофейную охоту. Так что это прибыль не только учреждению Шашніцкая РОС, но и району в целом административному. У вальеры для ператрымкі жывёлы будуць знаходзіцца да лета, пасля іх выпусцяць на волю. На працягу гэтага перыяду для аленяў зроблены усе умовы: подкормочные пляцоўкі, саланцы. Основное кормим рацион здесь красный бурак, либо с фихлатом, капуста, морковка. Вот видите сами, какие кучи у нас здесь лежат. Олень питается хорошо. Сыпем на землю, потому что олень, не будем его приучать к этим подкормочным таким. Он должен ногами раскопать, в снегу все заложено, он раскапывает, видите, кушает превосходно. Статны выгляд аленя заўсёды прывабліваў увагу чалавека, робячы насельніка лясоў жаданым аб'ектам палявання. У тых угоддзях, дзе высакародны алень прыжыўся, ужо зарабляюць грошы на паляўнічым турызме без шкоды для прыроды. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Шашніцкі район.